Ситуация ў Крыме ўсё больш пагрозлівая. Расія перакінула на украінскі паўвостраў больш за 15 тысяч вайскоўцаў і не менш за паўсотні адзінак бронетэхнікі. Берагі Украіны ў Чорным моры блакуюць не менш як 10 ваенных караблёў. Расія сцягвае ўзброеныя сілы і да сухапутных межаў з Украінаю. За супрацьстаяннем сочыць Марцін Ярскі. Расейцы, что называют себе стихийно организованной самообороной Крыма, захапили альбо блокуют большасць стратегічных объектов на паўвыспе. Украинские вайскоўцы пакуль трываюць. При тактице не поддаваться на провокации и супрацьстаять у выпадку нападов. На данный момент мы подчиняемся Государственной пограничной службе Украины. А неведомые у камуфляжи готовые стрелять у журналистов, абы не трапить у кадр. Стоять! Стоять, сказал! Пресса! Стоять, сказал! Абараняць вайскоўцаў ад вайны спрабуюць іх сваякі. Жанчыны ідуць да вайсковых базаў, спадзяюцца, што па іх стралять не будуць. Какой-то неосторожный выстрел кого-нибудь, какого-нибудь психа здесь приведет к тому, что начнется нехорошая вещь, начнется страшно. Гэта вайсковая база ў сяле Перавальная, заблакаваная сотнями расійскіх спецназаўцаў. Мясцовыя жыхары ўжываюць супраць іх святую ваду. Я далек от мысли, что будет штурм или будет война какая-то. Аднак не паўсюль супрацьстаянне ідзе мірным шляхам. Падчас штурму севастопольскай брыгады тактычнай авіяцыі пацярпеў украінскі афіцэр. Яго кантузіла расійскімі шумавымі гранатамі. А ў Балаклаве спецназаўцы жорстка збілі вайскоўцаў за тое, што украінцы адмовіліся перайсці на бок так званага крымскага войска. Адмовіліся здрадзіць і марскія афіцэры ў штабе военно-марскіх сілаў, вербаваць якіх прыехаў камандуючы ВМС Рэспублікі Крым Дзяніс Беразоўскі. Прыехаў дарма. Мы застаемся верные присязе народа Украины и выконваем свой конституцыйны абавязак. Расійскі спецназ спрабаваў захапіць нават крымскае ўпраўленне дзяржаўнай пенітэнцыярнай службы Украины, што адказвае за турмы і изолятары. Аднак прысягнуць на вернасць прэм'ер-міністру Сергею Аксёнову, чалавеку з крымінальным мінулым, афіцэры адмовіліся. Сёння ноччу расійскія знішчальнікі Су-27 парушылі паветраную мяжу Украіны над Чорным морам. Гэта класічны прыклад вайсковай правакацыі, але украінскае міністэрства ўнутраных справаў чакае правакацыяў і на зямлі. Невядомыя плануюць пад выглядам украінцаў забіць 3-4 расійскіх жаўнераў, каб легітымізаваць увядзенне расійскіх войскаў на тэрыторыю Украіны. Расія будзе абараняць сваіх грамадзянаў у Крыме так, як захоча. У такім ключе адбылася сёння размова між расійскім прэм'ер-міністрам Дмітрыем Медведзевым і ягоным украінскім калегай Арсеніем Яцэнюком. Медведзев заявіў Яцэнюку, што ў выпадку супраціву украінскія чыноўнікі будуць несці адказнасць. Таксама сёння Дмітрый Медведзев падпісаў загад аб стварэнні кампаніі, што будзе будаваць мост праз Керченскую пратоку. Якраз калі стала вядома пра захоп керченскай паромнай пераправы расійскімі вайскоўцамі без апазнавальных знакаў, ды пра збіранне вялікай колькасці бронетэхнікі з расійскага боку праліву. Мост грунтоўна звяжа Расію з Крымам і, паводле Медведзева, паслужыць развіццю гандлю ды інвестыцыяў. Аднак у Кіеве непакоіцца, што падчас зацяжнога супрацьстаяння ў Крыме мост будуць ужываць расійскія войскі. У Крым праз яго можна будзе перакінуць, напрыклад, танкі з Каўказу. Там, між іншым, базуюцца тыя чеченскія вайскоўцы, што ўжо ваявалі ў Грузіі, калі Расія заняла Абхазію і Паўднёвую Асетію. Я готов выехать в Украину. У нас есть добровольцев не один, не тысячи, а десятки тысяч, которые с удовольствием защитят украинский народ, русских, казаков, татар. Добраахвотнікаў памагаць Расіі ва Ўкраіне і так немало, напрыклад, у Харкаве. Там памерлі 2 актывісты Еўрамайдану, якіх жорстка збілі прарасійскія актывісты, што захоплівалі абласную адміністрацыю ў суботу. Я присягу давал на верность Советскому Союзу. Так этой державы давно нет. Ну так это у вас нет. А у меня есть. А у меня нет украинской державы. Тое самае адбывалася сёння і ў Донецку. А ў горадзе Мікалаеў прыхільнікі Савецкага Саюзу заблакавалі дарогі, каб не прапусціць вайсковую тэхніку, што едзе на Крым, і актывістаў Еўрамайдану. Мы стоим здесь, чтобы не допустить сюда, с Киева, с Западной Украины, всех этих фашистов, которые хотят здесь перевернуть город вверх ногами. Але дзе ж тыя фашысты-западэнцы? У Львове улады і жыхары гораду прынялі каля 20 сем'яў уцекачоў з Крыму, а на тыдні тут чакаюць каля сотні крымскіх татараў. Разгулу ксенафобіі, пра які кажуць крамлёўскія тэлеканалы, няма і ў сталіцы. Мы супраць канфлікту. Мы за тое, каб быў мір і сяброўства. Мы не хочам вайны. Чтобы не убивали друг друга, чтобы люди жили спокойно, везде, на всех континентах.
Войны тут не хочуць, але здавацца ў палон не хочуць яшчэ больш. Зараз у воєнкомати діти наші йдуть. Цяпер у воєнкомати наші дзеці йдуть, а як трэба, то і мы пойдзем у народнае апалчэнне. Украінцы не хочуць, каб да ўлады вярнуўся стаўленік Масквы Віктор Янукович. Дарэчы, ягоныя дадзеныя з'явіліся сёння на сайце Міністэрства ўнутраных справаў Украіны ў рубрыцы «Вышук». Марцін Ярскі, Аб'ектыў.